Падляшша. Нешматслоўны рэгіён са сваім вайбам. Менавіта сюды я выправіўся ў сваё новае падарожжа, каб вывучыць гэты рэгіён, прайсцісь дарогай святога Якуба падляшскай сцежкай. І, канешне же, завітаць у вёску Крушыняны, дзе воіны стэпаў татары знайшлі не толькі свой дом сярод лясоў, але і захавалі сваю культуру і рэлігію. Кожны крок па гэтай зямлі адкрывае нешта большае, чым проста прыгожыя краявіды. Гэта сустрэча з гісторыяй, якая ажывае ў кожнай хаце, у кожным спеве. І калі сонца пачынае садзіцца за гарызонт, ты разумееш, што найлепшае месца для роздуму пасля доўгага дня ў дарозе – гэта твой уласны дом, які змяшчаецца ў заплечніку. Наперадзе яшчэ шмат кіламетраў. Сеў адпачыць, і ў галаве ўзнікла такая думка. А адкуль жа ж пашла назва Падляшша? Вось штосьці звязанае з лесам. Ну вось, напрыклад, Палессе. По лесе. Людзі жывуць сярод балот, сярод лясоў. По лесе. Ну, лес. А Падляшша. Назва рэгіёна Падляшша або Падлесе тлумачыцца некалькімі версіямі. Найбольш папулярная з іх звязвае назву з ядзвязкім племем паліксяні, бо гэтыя землі знаходзіліся на іх тэрыторыі. Таксама існуе версія, што назва можа паходзіць ад выраза «зямля пад ляхамі», што азначае зямля, якая мяжуе з Польшчай. Падляшская сцежка. Гэта не проста кіламетры пад нагамі, гэта шлях праз час. Калі ідзеш ты тут адзін, з мінімум рэчаў за спіной, пачынаеш чуць тое, на што ў горадзе ніколі не хапае цішыні. Вы часта пішаце мне ў каментарах, што менавіта гэты спакой у маіх відэа дапамагае вам перагрузіцца. Таму давайце проста падыхаем гэтым лясным паветрам разам. Наперадзе Крушыняны. І там нас чакае тое, што пераверне маё ўяўленне пра гэты край. У мяне любая лакацыя – гэта адразу пра ўспаміны. Пра ўспаміны з дзяцінства. Вось зараз іду па гэтаму цудоўнаму лесу. Тут такі змешаны лес, хвоя, сосны, елкі, дубы, альха. І вось менавіта калі я заўважу альху і арэшнік, у мяне адразу флэшбэк у дзяцінства. Побач з маёй вёскай Альшаны быў такі чырвоны лес. І мы туды хадзілі, малыя, каб выразаць сабе вудзілішча. Вось, і зараз я іду і ўспамінаю, як мы з хлопцамі, з лухамі, Васька, Пашка, Воўка Гаршчай хадзілі зразаць гэтае вудзілішча.
Ось так ось погружає лес у дзяцінства. Я калі йду брукаванкай, заўсёды задаю сябе такім пытаннем. Вось цікава, колькі гісторый ведае гэтая дарога і ввогуле, колькі яна ўжо тут існуе і колькі чалавек па ёй праехала па розных сваіх прычынах. Засталося менш чым 1,5 кілометры да вёскі Крушыняны. Крушыняны сустракаюць цішынёй. Гэта зялёная драўляная мячэць, зялёная, як само Падляшша. Найстарэйшая з захаваных у рэгіёне. Гледзячы на яе, разумееш, як дзіўна пераплятаецца гісторыя. Мусульманскі храм, які збудавалі мясцовыя майстры-хрысціяне, надаўшы яму рысы тутэйшай архітэктуры. Крушыняны – месца унікальнае. Многія здзіўляюцца, адкуль тут сярод падляшскіх лясоў і балот узяліся мусульмане і татарская культура, а гісторыя гэта пачалася больш за 600 гадоў таму. Яшчэ з канца 14 стагоддзя вялікія князі літоўскія, асабліва Вітаўт, запрашалі татар на службу. Гэта былі першакласныя адважныя ваяры. А вось менавіта сюды, на Падляшша, яны трапілі крыху пазней, у 1679 годзе, дзякуючы каралю Яну III Сабескаму. Пасля войнаў у дзяржавы не было грошай. Каб выплаціць жаўнерам за вінавачнасць па курлянскай кампаніі, і кароль вырашыў разлічыцца з татарскімі палкамі палкоўніка Самуіла Клічэўскага зямлёй. Так яны атрымалі Крушыняны, Грабяні і суседнія вёскі. Татарскія ваяры асядалі тут. Бралі шлюбы з мясцовымі дзяўчатамі, але свята захоўвалі сваю веру. Так утварыўся гэты дзіўны сінтэз. Татары сталі неад'емнай часткай нашай гісторыі, абаранялі гэтую зямлю, але засталіся вернымі сваім караням. Недалёка ад мячэці знаходзяцца татарскія могілкі. На татарскам гэта гучыць як мізар, амаль як на турэцкам мезарлік. Зараз заходзім на іх, і на мусульманскія могілкі трэба заходзіць з правай нагі і павітацца з усопшымі. Салям алейкум. Каб адчуць гэтую гісторыю напоўную, трэба зайсці сюды, на татарскі мезар. Гэтыя камяні ў лесе – маўклівыя сведкі стагоддзяў. Тут спачываюць пакаленні людзей, якія лічылі гэтую зямлю сваім домам, баранілі яе, але захоўвалі сваю рэлігію і душу. Менавіта тут адчуваеш сапраўдны, спакойны голас часу. Я пакідаў Крушыняны, а ў галаве гучалі думкі, што незалежна ад рэлігіі нашыя светы могуць існаваць разам. І гэта прыклад таго, які нам паказвае гісторыя. Нам часта здаецца, што адрозненні падзяляюць людзей, але гэтая зямля даказвае адваротнае.
Так скончываўся яшчэ адзін мой дзень на Падляшшы. А заўтра я планую патрапіць у іншую краіну, у краіну адвартых акенец. Раніца сустракае мяне новымі фарбамі. І вось яна, знакамітая краіна адкрытых акенец, вёска Трасцянка. Гэта сапраўдны жывы музей пад адкрытым небам. Глядзіце на гэтыя ліштвы. Гэта не проста дэкор, гэта цэлы код, казка, якую мясцовыя майстры выразалі з дрэва. Гэтыя хаты дыхаюць минулым. Людзі тут стагоддзямі захоўвалі сваю культуру, традыцыі, гэту мяккую спеўную гаворку, якая звязвае нас з продкамі. А яшчэ паглядзіце на гэты цуд. Царква Міхаіла Арханёла. Яе гісторыя пачалася яшчэ ў 18 стагоддзі. Праўда, тады яна стаяла ў суседняй вёсцы Пухлы, а сюды яе перанеслі і перабудавалі ў другой палове 19 стагоддзя. Гляджу я на гэтыя лініі, на гэтае адмысловае драўлянае дойлідства. Сябры, а вам не здаецца, што яна неверагодна падобна на нашыя старадаўнія палескія цэрквы? Вось гэтая прастата, суладнасць прыроды і каларыт. Напішыце ў каментарах, хто бачыць тут палескі след. Я не мог сабе уявіць, што Падляшша так зачэпіць. Гэты рэгіён настолькі разнабаковы і культурна, і візуальна. Візуальна я маю на ўвазе прыроду. Часам мне здавалася, што я паспеў пабываць у розных кутках Беларусі. Так што, спадарства, раю наведаць гэты цудоўны рэгіён. З вас каментары, падабаечкі, ну і, канешне же, падпіскі. До сустрэчы ў новых падарожжах!